Як руки ў малітве я оду складаю і роднаму полю, і роднаму гаю. Тут памяць крынічыць, святая, жывая, мінуўшчына наша в вачах ажывае. Здалёк выплываюць харугвы Пагоні, гімн волі спяваюць вайскоўцы на конях. Не бачыла неба за храбрасць іх большай і ў бітве Грунвальдскай, і ў бітве пад Оршай. Маё шанаванне, дарагія спатрывічы. Вось гэткай пранікнёнай одай Беларусі распачаўся надоечы на пачатку кастрычніка чарговы, вось ужо 22 фестываль беларускай песні. Штогод свята беларускай песні пры падтрымцы Міністэрства замежных справаў Літвы, беларускай амбасады і дэпартаменту нацыянальных меншыняў пры ўрадзе Літоўскай Рэспублікі арганізуе згуртаванне беларускіх грамадскіх арганізацыяў Літвы. Галоўная ў календары літоўскіх беларусаў музычная імпрэза не мае сталага месца прапіскі. Паводле даўняй завядзёнкі, свята беларускай песні прыязджае на юбілей да адной са шматлікіх беларускіх суполак. Гэтым разам штогадовы вось ужо 22 музычны фестываль літоўскіх беларусаў і замежных гасцей прагрымеў у Вісагінасе. Потухла в вышыні, сярод густых аблок, зорка, што заўсёды мне свяціла, і змрокам сталі дні, але жыве святло, што ў душы каханне запаліла. Спачатку было слова. Усе ведаюць гэтую цытату з Евангелія. Так, больш за 25 гадоў таму першы кіраўнік згуртавання беларусаў казаў: «Няхай будзе фестываль беларускай песні». І вот сёння ўжо 22 фестываль беларускай песні. Больш за 20 гадоў назад кіраўнік Крока Алег Давідзюк казаў: «Хай будзе суполка у Вісагінасе, хай будзе ансамбль «Світанак». І сёння 20 год суполкі «Крок». Прошу. Ну то ж, спачатку было слова. Вы бачыце сёння выставу, якая называецца «Жыццё ў слове». Бо кожнае слово павінна жыць. Жыць у людзях, у падзеях. У мінулым годзе мы святкавалі 500-годдзе беларускай пісьменнасці, і у пачатку нашай пісьменнасці стаяў наш знакаміты земляк Францыск Скарына. І першая кніга была Біблія, і першая кніга была на беларускай мове. І гэта была першая кніга у Літве на беларускай мове. З гэтага ўсё пачыналася. І пачынаецца наша выстава таксама з Бібліі і заканчваецца таксама Бібліяй, кнігай усіх кніг. Это сучасны перавод Бібліі на беларускую мову. Выстава «Жыццё ў слове» адлюстроўвала месца беларускай літаратуры ў кантэксце сусветнага прыгожага пісьменства. Змястоўную экспазіцыю падрыхтавалі супрацоўнікі Беларускага дзяржаўнага музею гісторыі беларускай літаратуры і Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Сярод прэзентаваных на выставе перакладчыкаў Бібліі былі згаданыя і асобы, якія ўзялі чынны ўдзел у станаўленні дзяржаўнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, што адзначыла сёлета 100гадовы юбілей. Не такую вялікую, але ўсё ж круглую дату святкаваў на пачатку гэтага году і беларускі творчы калектыў з гораду Вісагінас. Менавіта з гэтай прычыны фестываль беларускай песні гасцюе ў горадзе атамшчыкаў ужо ў чацвёрты раз. Вельмі прыемна тое, што сапраўды вот гэта свята зноў вярнулася ў Вісагінас. Усе ведаюць, што мы кожны год праводзім наш фестываль. розных кутках Літвы, там, дзе ёсць прысутнасць беларусаў. Вот. А предапошняе 21 свята было ў Швенчонісе. Вот. А цяпер вот тут у Вісагінасе 22 свята. Сёлетнія гаспадары свята, вісагінскі ансамбль «Світанак», выйшаў да публікі з новай праграмай. У аснове рэпертуару апрацоўкі народных песень і аўтарскія творы выразна патрыятычнага накірунку. На пачатку восені «Світанак» удзельнічаў у днях беларускага пісьменства на Берасцейшчыне, у Камянцы. Магчыма, водгукам тае пабыўкі ў Беларусі сталіся словы, якія вісагінскія беларусы прапанавалі ў якасці галоўнага дэвізу 10-га свята беларускай песні. Дзе б мы ні былі, давайце заставацца беларусамі. Тое, што я радзіўся беларусам, я быў беларусам, я размаўляю на беларускай мове, я ведаю беларускую мову, я спяваю беларускія песні, я займаюсь беларускімі справамі на Літве. Вось гэта і ёсць для мяне быць беларусам. Жыць беларускай культурай, цікавіцца, што ж адбываецца на Беларусі, і быць у курсе спраў, ну, жыць тут, але ведаць усё пра Беларусь. Ну, мне здаецца, што гэта усім вядома і кожны гэта адчувае, заставацца беларусам. Ну, такім, як ён нарадзіўся. Мы ўсе вельмі паважаем свае мамы, маці. А Беларусь гэта таксама наша маці. Так чаму ж яе не паважаць? І таму заставацца трэба. І як мы намагаемся тут нашу і культуру, і традыцыі, і мову захаваць у Беларусі, бо вельмі лёгка гэта ўсё, гэта багацце наше, наше нацыянальнае багацце вельмі лёгка страціць. Вось мы таму і хоць папракаюць мяне часамі, што ж ты робіш свята беларускай песні і так далей, што гэта толькі ля-ля-ля, да ля-ля. Это не ля-ля-ля. Это тое, што памагае нам захаваць нашу родную мову, наши звычаі, традыцыі. Ансамбль «Світанак» города Висагинас, ансамбль беларускай песні «Світанак», 13 студзеня адзначыў сваё 20-годдзе існавання сваёй творчай дзейнасці. Але так як было вырашана праводзіць свята беларускай песні ў Вісагінасе з нагоды вось гэтай даты юбілея, таму адклалі на восень святкаванне. І таму вось сёння адбылася такая імпрэза свята беларускай песні і ў рамках гэтага свята юбілей ансамбля «Світанак». Сонца ўсходзіць, дорыць радасць дню, птушкам голас, небу цішыню. Сохне жнівень, шчодрае жніво, Ніва залатая, лета хараство. Выйду ў поле, звоняць каласы, родных ніў жывыя галасы. І плывуць высокай дзіўнаю красой, песняй велічальнай над маёй зямлёй. Хлеб ты, соль, хлеб ты, соль, вышчы ты абрус, хлеб ты, соль, хлеб ты, соль, маці Беларусь. Хлеб ты, соль, хлеб ты, соль, мы подносим вам. Хлеб ты, соль, наш поклон дорогим гостям. Хлеб ты, соль, наш поклон дорогим гостям. Праз год пасля існавання ансамбля мяне кіраўніца ансамбля на той час Людміла Віткоўская была кіраўніца, і падчас выступлення ансамбля хора Цітовіча з Беларусі мяне, я прыйшоў на канцэрт паглядзець. Спадабалася, і яна падышла і кажа, што не жадаеце вы спяваць беларускія песні. Я, ну, шмат спяваў раней, шмат і выступаў з рознымі калектывамі, вакальна-інструментальных ансамблях, і была такая студэнцкая у нас канцэртная брыгада, так ее назовем, па вёсках мы ездзілі, спявалі. Адзіная, напэўна, песня была, якую я спяваў беларускую, это «Ой, калядачкі». І больш я беларускіх песен не спяваў і, ну, ведаў, таму што і ў хаце спявалі песні, і на нейкіх там вяселлях і так далей. Беларускія песні, яны заўсёды на слыху былі. Але сам не спяваў. А тут, ну, падумаў, што трэба паспрабаваць. Ну і вось так зацягнула, скажем. Я пачаў сам шукаць песні. У той час, на канец 90-х, пачатак 2000-х гадоў, не вам немагчыма было знайсці добрую беларускую песню, не было ні зборнікаў, не было нот. І так, от, дзе пачуеш, дзе на слых, збіралі і составлялі праграму. Тут як дзіцяці, так доўга гады, зязюля зноў лічыць. Чаму ж на чужыне зязюля заўжды нам многа не зычыць? Не тут як дзіцяці, так доўга гады, зязюля зноў лічыць. Чаму ж на чужыне зязюля заўжды нам многа не зычыць? Калі раней з пошукамі новых твораў, якія пасавалі б да выканання са сцэны перад разнастайнай публікай, і былі пэўныя праблемы, дык зараз песня знаходзіць выканаўцаў сама. Пры гэтым трапляе яна ў Літву не абы адкуль, а з-за мяжы, з каму блізкай, а каму і далёкай Латвіі. Вялікую дапамогу нам у гэтым аказвае вось Станіслаў Валодзька. Мы, напрыклад, у рэпертуары, ну, напэўна, больш 15 песен на яго словы. Гэта в асноўным песні пра Беларусь, пра адчуванні, пра беларускую прыроду і ностальгічныя песні, там такія як «Чаромха», потым «Рабіны на радзіме так гараць», то есть, ну, як такія ностальгічныя песні. Сапраўды багата спяваюць мае песні, за што ім вельмі ўдзячны. Вось. Наконт ансамбля «Світанак», не так багата пакуль песен у іх рэпертуары, але яны ёсць. Просто ёсць у паэтаў песні, паэтаў вершы, якія, можа, лягчэй кладуцца на музыку, чым у нейкіх іншых паэтаў. Хаця тут можа быць лёс верша. Вот верш з'явіўся, на адзін і той верш бывае напісана музыка некалькімі кампазітарамі, ведаем. А бывае, што верш можа не знайсці свайго кампазітара, а з цягам часу знаходзіць. Это можа быць не проста лірычная песня, а нейкі раманс там, скажем. Ну, тут такія граніцы размытыя паміж паэтам, паэтам-песеннікам я знак роўнасці стаўлю. Лічу, што гэта адно і тое ж. Я шчыра ўдзячны за шчырасць і цеплыню вашых сэрцаў, за наше супрацоўніцтва, за тое, што ў рэпертуары вашых калектываў ёсць і мае песні. І таму мой верш так і называецца «Песня». Ваша вялікасць, песня, колькім імя ты дала, ваша высокасць, песня, колькіх ты ўвысь падняла. Светишь мне сонейкам веснім у хлебадайнай сяўбе. О, ваша светласць, песня, я вельмі ўдзячны табе. Змалку ў душу мне запала і абудзіла ўва мне добрых пачуццяў нямала. Чулася ты мне і ў сне. Колькі аб гэтым я марыў, колькі я ўпрошваў свой лёс. Вось і маёю ты стала. Стала мне роднай да слёз. Песня моя, адчуваюць хмельную слодыч тваю, як да цябе прыпадаюць у бліжнім і ў дальнім краю. Веру, у табе моцы хопіць, добра настоеная, а як нашчадкі падхопяць, песня не спета моя. Дзякую.